Добрага ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сябры, з цудоўным і вясёлым святам вас. Кася, а што гэта з табой? Чаму ты так дзіўна апранулася? Сапраўды, Кася, ты ж у нас заўсёды такая модніца, а зараз выглядаеш неяк неахайна. Хлопчыкі, дык я спецыяльна так апранулася. Кажу, са святам вас. А з якім святам? Кася, ты нічога не пераблытала? Навагодні ранішнік не сёння. Дакладна, не сёння. Ой, як з вамі сумна! Няўжо акрамя Новага году вы іншых свят не ведаеце? Ведаем. Але свята неахайнасці не ведаем. Акрамя, магчыма, першага красавіка. Прычым тут неахайнасць? І прычым тут красавік? А яшчэ разумнікі. Хлопчыкі, я вас віншую з днём шыварат на выварат. А, дык вось чаму ты так апранулася, Кася. Ну, нарэшце, здагадаліся. Сёння і добраранак у нас атрымліваецца шыварат на выварат. Кася, а чаму ты так вырашыла? Таму што звычайна Лесік нам пра ўсё расказвае і ўсё тлумачыць. А сёння я вымушана вам па некалькі разоў усё паўтараць. Кася, як ты прапануеш адзначаць дзень шыварат на выварат? Як-небудзь вельмі смешна. Напрыклад, прыйсці на заняткі і замест прывітання сказаць сябрам «Дабранач». Сапраўды, можна так пажартаваць. А яшчэ можна сёння пачаць абед не з супу, а з котлеты, а суп з'есці потым. Толькі абавязкова з'есці, бо цёплы суп неабходная ежа для дзяцей, асабліва зімой, калі на вуліцы холадна. А я лічу, што нават у дзень шыварат на выварат не варта пачынаць свой абед з цукерак. Ну, сказалі, усе нашыя гледачы гэтае правіла добра ведаюць. Значыць, Кася, сёння ты прапануеш гарэзіць і жартаваць. Менавіта кісел. Гэта як ты мяне зараз назвала? Кісел. Кін-музар, кісел. Кася, а чаго гэта ты дражнішся? І нічога я не дражнюся, правда, Белх? Праўда. Лесік, Кася цябе назвала разумнік Лесік. Толькі наадварот, шыварат на выварат. А, вымаўляе словы з апошняй літары да першай. Усё зразумела. Яно жа гырб яса. Чаго? А, зараз ты дражніцца вырашыў. Кася, Лесік таксама не дражніцца. Ён цябе назваў прыгажуняй Касяй, толькі наадварот. Між іншым гуляць, перастаўляючы літары, вельмі карысна, асабліва з раніцы. Сапраўдная зарадка для розуму атрымліваецца. Сябры, а як вашы імёны гучаць наадварот? Ой, як смешна! Вы сёння можаце таксама звярнуцца да сваіх сяброў і сказаць іх імёны наадварот, шыварат на выварат. Толькі спачатку трэба іх папярэдзіць, што вы гуляеце. Каб ніхто не пакрыўдзіўся. Вось і цудоўна ірбес. Ірбес азначае сябры. Весела гучыць, праўда? Дык што мы з сябрамі будзем рабіць далей? Я прапаную паглядзець ранішні кіцьлум. Так, кіцьлум. Гэта мульцік наадварот. Цудоўная прапанова. Давайце глядзець. Мультфільм, сябры. Кася, а ты што, не збіраешся перапранацца? Не-а. Дзень шыварат на выварат толькі пачаўся, а ён павінен быць вясёлым. Тады я магу вас павесяліць і здзівіць адначасова. Гэта мы любім. Хочаш расказаць цікавы і смешны факт? Не, хачу вас з кімсьці пазнаёміць. Спачатку я спытаюся ў вас, ці верыце вы, што ў птушкі можа быць больш за 2 нагі? Ды ну, дакладна не. Я, шчыра кажучы, таксама не ведаю такіх птушак. Тады паглядзіце на фота, толькі уважліва. Лесік, гэта нейкі фотамантаж. Не, Кася, на здымку птушка якана, і выглядае яна менавіта так. Вось дзівосы, а навошта птушцы столькі ног? Іх колькасць нават складана падлічыць. Шчыра кажучы, я крыху пажартаваў, сябры. Ну, Лесік. Але над здымкам ніхто не працаваў, і ног птушцы ніхто не дадаваў. Тады як атрымалася гэтае фота? Проста вы бачыце не адну птушку, а тату з птушанятамі. Лесік, ты жартуеш?
Няма тут ніяких птушанят. А вось і ёсць. Слухайте і здзіўляйцеся. Птушаняты якан вылупляюцца вельмі развітымі. Яны, як і дарослыя, умеюць хадзіць, плаваць і ныраць, але даволі хутка стамляюцца. А, я зразумеў. Птушаняты хаваюцца пад крыло таты і там грэюцца і адпачываюць. Бінга, Глеб! У выпадку небяспекі самец увогуле падхоплівае птушанят крыламі, прыціскае да сябе і ўцякае. Ой, які клапатлівы тата. Правільна прыкмеціла Кася. У якан выхаваннем малых займаюцца менавіта таты. Дзіўна. І колькі ж птушанят змяшчаецца пад крыламі? Звычайна яканы адкладваюць 4 яйкі. Атрымліваецца, што на здымку, акрамя таты, хаваюцца яшчэ 4 птушанят. Ну і ну. І ўсім малым знаходзіцца месца, толькі ножкі тырчаць. Так, Кася. Якая цікавая і смешная птушка. Сама маленькая, а ногі з вялізнымі пальцамі, такія доўгія. Уявіце, яканам неабходны менавіта такія ногі. Але навошта? Дзякуючы ім птушкі лёгка ходзяць па траве, якая расце на воднай паверхні. Атрымліваецца, яканы ходзяць амаль што па вадзе. Вось дык цуд. А чаму яканы не лятаюць, як амаль усе астатнія птушкі? Лятаюць яны рэдка. Ім больш падабаецца хадзіць пешшу. Усё цікавей, цікавей. І навошта яканы прагульваюцца па зарослых вадаёмах? Ім на беразе сумна. У вадаёмах птушкі здабываюць сабе ежу, за якой часам нават ныраюць. Лесік, добрая у цябе загадка атрымалася з мнаганогай птушкай. Трэба абавязкова паказаць сяброўкам гэты здымак яканы. Можаш адшукаць і іншых мнаганогіх птушак, Кася. Часта хаваюць дзяцей у сваім апярэнні кулікі, шыладзюбы і нават добра знаёмыя нам курыцы. Але мне здаецца, што курыцы стаяць на месцы і грэюць сваіх птушанят, так? Всё правільна, а яканы са сваімі малымі ходзяць і нават бегаюць. Лесік, здзівіць і развесяліць нас у цябе выдатна атрымалася. Дзякуй. Тады можна я выберу наступны мульцік. Ой, што з табой зробіш? Выбірай. Ура! Глядзім вось гэты мульцік. Хлопчыкі, гэта катастрофа! Кася, што здарылася? Які сёння дзень? 27 снежня, а што? Як што? Да Новага году усяго нічога, а ў мяне яшчэ столькі спраў. Сукенку выбраць святочную, пакойчыку прыгожыць, паштоўкі віншавальныя падпісаць. Кася, не хвалюйся, я магу дапамагчы табе падпісаць паштоўкі. А я ўпрыгожыць пакойчык. Ой, ну, калі так, з сукенкай я вызначыцца дакладна паспею. Дзякуй, хлопчыкі, супакоілі. Тады адразу пасля праграмы ідём у мой пакой і робім усе астатнія справы разам. Сябры, а вы ўжо падрыхтаваліся да свята? Калі не, зараз самы час для падрыхтоўкі. Час жа ёсць, канікулы. Ой, сапраўды, у нас жа канікулы. Спяшацца нікуды не трэба. Значыць, ёсць час, каб паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Так, Лесік? Ну так. Ура! Тады глядзім. А зараз час развітвацца. І бегчы дапамагаць мне. Ты памятаем мы. Сябры, жадаем, каб ваш дзень прайшоў цікава. І абавязкова весела. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!